Ну, что потом поговорить уйти. Я тоже звоню. Мне же болезнь. А я их что Везде добре. Куда я правда не я и терпю. Антивирус. Что ж ты видишь, пиздец уже как? Да, у нас на работе, слушай, они все знаешь, постоянно же приходят в кабинет. На том телефоне есть, поэтому не могу.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, другая неделя Великого посту, перший день весны. Бачым, як прыгожа сонейка прабіваецца ў сённяшні дзень, каб асвяціць нашае жыццё. І гэта нам прыгадвае пра тое, што жыццё увогуле, як бы для каго сёння гэта дзіўна не гучала, яно прыгожае. Сапраўды, жыццё гэта вельмі добра, жыць гэта вялікі цуд. І Христос збірае нас сёння разам, і ўсіх нас з вялікай радасцю вітае ў нашай святыні, каб нам гэтае жыццё аб'яўляць, каб яго пацвярджаць, каб яго умацоўваць, распальваць наноў. І запрашаю, браты і сёстры, вас, каб гэтую святую імшу перажыць з вялікай надзеяй, каб, можа, на хвілінку пакінуць усе цяжкасці, ўсё тое, што засмучае нас сёння, каб паглядзець на Хрыста, які да нас прыходзіць. Канешне, мы многа думаем пра сябе, і пра гэта сёння і ў Божым слове пачуем. Але святая імша – гэта момант, калі я магу хоць гадзінку не думаць пра сябе. І хай гэтая гадзінка будзе для нас аднаўленнем жыцця. Гэтую святую імшу цэлебрую за ўвесь народ Божы, за нас, за парафіянаў, асабліва памятаючы за ўсіх тых, каму сёння асабліва цяжка радавацца жыццю. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Боже, Ты наказаў нам слухаць Твайго ўмілаванага Сына. Ажыўляй, просім, нашу веру Тваім словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы маглі цешыцца сузіраннем Тваёй славы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання книги Буття. У тыя дні Пан сказаў Абраму: «Выйдзі са сваёй роднай зямлі і з дому айца твайго ў зямлю, якую табе пакажу. Я ўчыню з цябе вялікі народ і буду благаслаўляць цябе, і узвялічу імя тваё, і станеш благаслаўленнем. Буду благаслаўляць тых, хто цябе благаслаўляе, а тых, хто зневажае цябе, я пракляну. І будуць благаслаўленыя ў табе ўсе плямёны зямлі». І выйшаў Абрам, як загадаў яму Пан. Гэта Слово Божае. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Правдивое слово Пана и все учинки Ягоные верные. И Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Вось вока Пана над тими, хто Яго боится, над тими, хто сподяється на Яго милосердность, каб Он душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Душа наша чакає Пана, і Он наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподяемся. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Наймилейшие, долучися до терпенняў дзеля Евангелия паводле моцы Бога, які уратаваў нас і паклікаў святым пакліканнем, не за нашыя учынкі, але паводле уласнай пастановы і ласкі, дадзенай нам у Христе Езусе перад вечнымі часамі і адкрытай цяпер праз аб'яўленне збаўцы нашага Езуса Христа, які знішчыў смерць і асвятліў жыццё і несмяротнасць Евангелием. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака светлого почуўся голос Айца. Гэта Сын мой умилованный, Яго слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Слава Тебе, Пане.
У той час узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару. І перамяніўся перад імі, а аблічча ягонае зазяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Маісей і Ілля, і размаўлялі з ім. Пётр сказаў у адказ Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея і адзін для Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, і вось голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні ўпалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. І калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Гэта слова Пана. Дарагія, Слова Божае запрашае нас далей ісці па гэтым великапостным шляху. І, як мы бачым, яно нас запрашае успомніць, прыгадаць сабе, дакрануцца да асноваў нашай веры. Чаму кажу да асноваў? Таму што ў першым чытанні, як некаторыя маглі заўважыць, паўляецца такі герой, як Абрам, або Абрагам. Тут ён яшчэ Абрамам з'яўляецца, яшчэ Бог не памяняў яго імя. Калі мы чуем пра Абрама, гэта значыць, што Бог запрашае нас вярнуцца да пачатку. Яго мы называем айцом нашай веры. Прычым цікава, што айцом веры яго называюць і іўдэі, да, і габрэі, і таксама мусульмане. Таксама айцом веры. Гэта ўвогуле першы веруючы чалавек. І от сёння ў першым чытанні Бог запрашае нас, каб мы пра яго узгадалі, прыглядзеліся яму, гэтаму Абрагаму. Што сёння з ім адбываецца? Сёння мы чуем, што гэты Абрам вось у пэўным моменце свайго жыцця чуе голас, які кажа яму: «Выйдзі са свайго дому, з дому айца твайго, са сваёй зямлі і ідзі туды, куды я табе пакажу». Вот і ўсё. І мы чуем, што чытанне заканчваецца тым, што Абрам узяў і выйшаў. Вот як бы і ўсё. Гэта аснова асноў усяго таго, што мы перажываем, і таго, да чаго мы запрошаныя падчас гэтага вялікага посту. Давайце прыгадаю вам, што тыдзень таму мы ў першым чытанні чулі пра тое, як людзі упалі ў грэх першы раз. Мы чулі пра райскі сад, да, пра спакусу змея і пра тое, як людзі, ужо укусіўшы гэтага плоду пазнання добра і зла без Бога, убачылі, што яны голыя, і схаваліся ў кусты ад Бога. Схаваліся. Сёння мы чуем, што чалавеку, які схаваўся, Бог кажа: «Устань і выйдзі са сваёй зямлі, з таго месца, да якога ты прызвычаіўся». І вось гэта, браты і сёстры, гэта адна з самых галоўных думак, самых галоўных тэзаў, якія мы маем у нашай веры. Браты і сёстры, жыццё у прывычным, жыццё у бяспецы не мае нічога супольнага з вераю. Хто хоча жыць, як прызвычаіўся, той ніколі ў жыцці не ўбачыць Бога. Вось пра гэта Слова нам Божае сёння кажа. Вось такая моцная думка, але Бог аб'яўляе сябе нам сёння, што Ён з'яўляецца Богам прыгодаў. Бог, які вядзе за сабой.
верыць у Бога гэта не прымаць інфармацыю, што ён існуе, як некаторыя бывае кажуць, ведаеце, там веру в душе, да, там вось што. Ну, недзе гэты Бог ёсць, да, ён для мяне як Дзед Мароз, калі будзе патрэбна, я для яго пісьмо напішу, пад ёлачку палажу, альбо са свечкай адпраўлю. Да? Ну, так вот. Калі трэба будзе, калі нешта здарыцца. А вот гэта не вера. Гэта рэлігійнасць. Гэта не пра нас, правда? Гэта не то. Вера – гэта калі ты сядзіш у месцы, да якога вельмі прызвычаіўся, у якім табе недобра, але ты баішся рушыцца, бо баішся, што будзе яшчэ горш. Можна сказаць, у турме такой пэўнай. І да цябе прыходзіць хтосьці і кажа: «Хадзем са мной, я пакажу табе жыццё, я выведу цябе на свабоду». І вот вера – гэта ўстаць і пайсці. Вось гэта вера. І гэта рызыка. Глядзіце, чалавека Абрам пражыў, калі там Бог да яго прыйшоў, яму ўжо за 70 было. Столькі год пражыў у сваім клане, ён быў качэўнікам, пражыў у сваёй сям'і, быў багатым. У яго ўсё было, акрамя патомка. І ў пэўным моманце, ўжо на старасць гадоў, Бог яму кажа: «Выйдзі з гэтага, от, дзе ты жывеш, з таго месца, дзе ты ўсё жыццё сваё пражыў. Выйдзі, я табе пакажу нешта большае». Тыдзень таму мы чулі пра першародны грэх. На чым палягае грэх, браты і сёстры? Аўгустын святы, ён казаў, што грэх – гэта стан замкнутасці ў самім сабе. От ад моманту першароднага граху, памятаеце, чалавек пачынае глядзець толькі на сябе, які ж ён голы, і шукае бяспекі. Бяспекі. Кусты – добры варыянт, правда? І вось замкнутасць на сабе – гэта тое, што змушае нас грашыць. Мы ўвесь час глядзім на сябе, якія мы, ці любяць нас, ці да нас справядліва адносяцца. Мы ўвесь час шукаем, як гэтыя пэўныя такія свае прабелы, дзіркі запоўніць. Але гэтая дзірка, гэта чорная дыра, якая ўнутры ў нас ёсць, яна бяздонная, яна ўсё паглынае. І тое, мы хочам любіць, але яшчэ больш хочам браць з гэтай любові. І мы спрабуем так будаваць адносіны. І мы нешчаслівыя, таму што бачым, што наш спосаб, як мы любім, ён раніць іншых людзей. І мы самі з гэтага расстраиваемся. А па-іншаму не можам, бо чаму? Бо глядзім увесь час на сябе. Мы замкнутыя на сваім гэтым свеце. Мы так навучаныя жыць. Больш за тое, і бацькі дзяцей вучаць. Там, глядзі, каб цябе ніхто не пакрыўдзіў. Глядзі, там, всё, сцеражы свайго вугла. Да, вот. І потым родзяцца такія паставы, якія мы ў сэрцы цярпець не можам. А робім, там, мая хата з краю, добра, што маю свой угалочак, што там у іншых, добра, што мяне пакуль усё добра, да, вот. Гэта жудасна, гэта не жыццё, і гэта нас забівае. І Бог прыходзіць такіх людзей і кажа: «Встань і выйдзі». Вера – гэта прыгода, браты і сёстры. І паглядзіце, што самыя прыгожыя моманты вашага жыцця, за якія таксама сябе цэніце, яны былі тады, калі здараліся сітуацыі, што вы не ведалі, як сябе павесці, як паступіць. Я вот не ведаю, прыгадваю, вот, мяне ў жыцці так здаралася некалькі разоў, я мяняў падчас школы, напрыклад, класы. Да, там, памятаю, што нулёўку я хадзіў, памятаю, гімназію 4-ю горада Менску, такую беларускамоўную, файную, але далёка ад хаты. Праз год мы з мамай там зразумелі, што цяжка далёка ездзіць туды, вырашылі перайсці ў школу бліжэй хаты. Так, хоць не беларускамоўную, ну, бліжэй хаты. Вось, ну і быў стрэс, конечно, было вельмі цяжка. Ты ўжо прывык, там, сябры, да. Потым, там, пасля 9 класаў, так, такі прыгожы момант у маім жыцці, але быў вельмі складаны. Я вельмі мяне ламала, калбасіла, у ліцэй паступіў, да, і думаю, ісці, не ісці. Прыходжу, і потом першыя дні хадзіў і думаў, чаго я сюды прыйшоў? Там мае сябры. Там Новы год пачаўся, 10 клас, вельмі цяжка. Але ўсё роўна потым, цяпер гляджу, я ўдзячны Богу, што ўсё ж такі быў там. Гэта столькі мне дало ў жыцці. І ў жыцці кожнага з вас ёсць такія моманты, дзе Бог ставіў вас у сітуацыі, дзе не ведалі, як гэта будзе. Да, што гэта здарыцца са мной? Што рабіць? Хацелася плакаць.
Але потым неяк мы ішлі наперад, развіваліся, адкрывалі ў сабе нейкія здольнасці, ішлі наперад. І вось жыццё веры – гэта нястомны выхад. Браты і сёстры, мы не збудуем тут сабе дому, мы не збудуем тут сабе валадарства наша. Нема сэнсу. Мы вучымся любіць, да, мы выбираем людзей, которых хочам любіць, і вучыцца з імі гэтай любові. Але тут мы не збудуем сабе комфортнага кута. На жаль, але хіба на шчасце, не будзе так. І вось пераходзім да Евангелля. Сёння мы чуем, як Езус бярэ вучняў на высокую гару. На жаль, не сказана, што было трошку раней. Тут нават прыбралі гэтыя словы. Тут пачынаецца Евангелие «Узяў Езус Пятра, Якуба і Яна». У Евангелии написано «Пасля 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна». 6 дзён ад чаго? А 6 дзён перад гэтым у Цезарэі Філіпавай Езус пытаўся вучняў, за каго вы мяне лічыце? Да? І Пётр, так ад імя вучняў, кажа, ты Месія, Сын Божы. І Езус кажа, Сын Божы, Месія, да, мусіць выцерпець шмат, будзе забіты і ўваскрэсне. І помніце рэакцыю Пятра, якая была? Пётр кажа, не, пане, што ты кажаш? Не будзе з табой гэтага, ні за што. Што ты выдумаў? Не, мы на цябе маем планы. Ты нас павінен вызваліць ад тых рымлянаў там, да? Пётр узбунтаваўся моцна, аж так, што Езус яму сказаў, сатана, адыдзі ад мяне, да? Стань за мной, не выскаквай тут наперад. Праходзіць 6 дзён, і Езус бярэ гэтага Пятра, яшчэ 2 вучняў, і забірае іх на гару. І паказвае ім штосьці, што ў іх у галаве не памяшчаецца. Это была хвіліначка. Езус зазяў такім святлом, якое ніколі у гэтым жыцці мы не ўбачым. Святлом, якое перарастае розум. Такім недасяжнае святло такое. Мы бачым, што прыходзяць Майсей і Ілля, людзі, якія памерлі сотні гадоў да Хрыста. І Езус прыадкрывае ім, што ёсць іншы свет, іншае жыццё, намнога большае і прыгожае, чым сёння ёсць у іх галовах. Гэта было толькі хвілінку, але быў голас. Гэта сын мой, яго слухайце. Бог сёння кажа, што Богу належыць паслухмянасць. Ён бачыць больш у тваім жыцці. Ён ведае больш пра цябе. Ён цябе вядзе да чагосьці прыгожага. Каб Абрам не выйшаў са сваёй зямлі, ён ніколі бы не адкрыў сваю новую зямлю, не атрымаў бы патомка, не стаў бы айцом нас. Не стаў бы, каб не выйшаў, каб пабаяўся, захацеў жыць, як звычайна жыве. Да? Каб нічога не здарылася, не рызыкаваў. Але ён рызыкнуў. Христос сёння апосталам паказвае, што вось як яно можа быць. І глядзіце, это было хвіліначку, потым Езус зноў кажа, што Сын чалавечы павінен будзе выцерпець, памерці і ўваскрэснуць. І што ўжо вучні кажуць? Ціхенька маўчаць. Таму што Езус паказаў, што штосьці большае ёсць, чым яны думалі, намнога большае, што перарастае іх розум. Вось, што сёння кажа нам Божае Слово, браты і сёстры? Вот мы Вялікі пост ужо ідём, может, другі тыдзень, да, заканчваем. Распачынае другі тыдзень. Вось, і што кажа? Вялікі пост – гэта шлях перамянення нашага. Каб мы з людзей, якія пазбягаюць крыжа, шукаюць і моляць Бога, Божа, забяры мой крыж. Каб мы перамяніліся ў людзей, якія ідуць з Богам разам і праз крыжы таксама. Божа, я давяраю Табе. Гэта шлях прыняцця свайго жыцця. Гэта шлях, калі я шчыра, як ніколі раней, хачу паслухаць, што кажа Бог. Калі я не чую, што Ён кажа, варта пачаць са свайго сумлення, совесці. Што кажа маё сумленне? Што я сёння ўсё ж такі павінен пакінуць? Я добра ведаю. Што я павінен пакінуць? З чаго я павінен выйсці? Калі гэта зраблю, Бог пакажа далей, куды яшчэ ісці далей. Ён правядзе цябе і мяне. Але гэты Вялікі пост, гэта час, калі я ўрэшце магу зрабіць тое, што ніколі не рабіў.
штосьці нестандартнае. Можа, ўрэшце трэба з кімсьці паразмаўляць. Можа, ўрэшце трэба папрасіць прабачэння. Можа, ўрэшце трэба камусьці прабачыць. Можа, ўрэшце трэба паспрабаваць жыць інакш. Паспрабаваць, не ведаю, не красці, не асуджаць, пакінуць адносіны, якія руйнуюць маю сям'ю, ці яшчэ штосьці. Кожны можа на гэта пытанне сам адказаць. Але Бог сёння кажа нам: выйдзі. Выйдзі з гэтага месца псеўдабяспекі, якое насамрэч небяспечнае, самае страшнае. Самае бяспечнае, браты і сёстры, што мы можам у гэтым жыцці перажыць, гэта дарога з Езусам. Гэта самае бяспечнае. Калі ж мы дзесьці вырашым затрымацца, схавацца, у кустах небяспечна. Таму запрашаю сябе і вас, каб гэтую Божую ласку і ў святой камуніі, і ў Слове Божым, і ў нашай супольнасці прымаць, каб падумаць, што я магу сёння зрабіць такога, можа, Бог запрашае мяне да чагосьці такога, што я раней не рабіў, што я вельмі баюся, але ў сэрцы ведаю, што я павінен гэта зрабіць. Можа, сёння мне страшна, можа, я не бачу як, але хаця бы пачні пра гэта думаць. Калі пачнеш шчыра пра гэта думаць, знойдзеш як. Бог пакажа. Таму няхай гэты вялікі пост будзе для нас шляхам сапраўднай, жывой, прыгожай веры. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Ісуса Христа, на Божага адзінароднага, за Яйца народжанага, Бога, Бога сапраўднага ад Бога, народжанага, а не створанага, ненасутнага Айцу, праз якога ўсё стала. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўзяліся ад міласці Бога, як Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба. І зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, царству не будзе канца. У Духа Святога, Пана і Жыватворцу, і Сына паходзіць, Отцом і Сынам належыць пакланенне і хвала. Прамаўляю праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Прызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які сваёй любоўю яднае ўсіх людзей у адну сям'ю, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім.
Молимся о Божьем благословении, дарах Духа Святого, здоровье, ласцы навертания до Бога для Антония Александра з нагоды дня народження. Тебя просим. Молимся таксама об здоровье, Божьем благословении, опецы Маті Божией для Павла, Регины, Павла и Ванды. Тебя просим. Молимся за померлых, яким найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Тебя просим. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы умелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі у імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Тебя просим. Пачуй, Боже, наши молитвы, и учини, каб мы, наполненные Твоими дарами, служили Тебе с чистым сердцем. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Боже, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра ачысціць нас ад правінаў и освятить души и телы Твоих верных, каб мы могли годно удельничать у великодных святах, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим.
Богородицы. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі законы і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Усемагутны Ойча, мы праслаўляем Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына, які прыйшоў у імя Тваё. У ім Ты падаеш руку грэшнікам. Ён з'яўляецца для людзей словам збаўлення і дарогай, якая вядзе нас да сапраўднага супакою. Хоць мы з-за сваіх грахоў аддаліліся ад Цябе, Пане, Ты прывёў нас да паяднання праз смерць Твайго Сына, каб, вярнуўшыся ўрэшце да Цябе, мы любілі адзін аднаго. Складаючы Табе ахвяру Хрыста, якая прынесла нам паяднанне, просім Цябе, спашлі Духа Твайго і асвяці гэтыя дары, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Ён, жадаючы аддаць жыццё дзеля нашага вызвалення, калі спажывалі вячэру, узяў хлеб у свае рукі і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, у той самы вечар узяў келіх благаслаўлення ў рукі свае і, праслаўляючы Тваю міласэрнасць, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Поезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу.
успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, які пакінуў нам задатак сваёй любові, складаем Табе найсвяцейшую ахвяру, у якой Ты даеш нам дасканалае паяднанне. Святы Ойча, пакорна Цябе просім, прымі разам з Тваім Сынам таксама і нас, і ў гэтай збавеннай гасціне дай нам духа Яго любові, які перамагае пераадолець усё, што нас раздзяляе і аддаляе ад Цябе. Дух Святы ўчыніў касцёл Твой сярод людзей знакам Тваёй еднасці і прыладаю супакою. Няхай ён захоўвае нас у еднасці з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і ўсім народам Тваім. Як Ты сабраў нас зараз за сталом Твайго Сына, так збяры нас са слаўнай Багародзіцай Дзевай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, а таксама з братамі нашымі і з усімі, хто ў прыязнасці Тваёй адышоў з гэтага свету, на гасціну вечнай еднасці, на новым небе і новай зямлі, дзе мы будзем радавацца паўнаце Твайго супакою у Езусе Хрысце, Пану нашым. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, путь Твоя Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось Езус Христус, баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Гэта сын мой умілаваны, якога ўпадабаў я. Яго слухайце. Моя
помолимся. Милосердный Ойча, приняўшы найсвятейшы сакрамент, дзякуем Табе за тое, што на зямлі нам даеш удзел у жыцці нябесным, праз Христа Пана нашага. Парафіяльныя аб'явы, кай ласка, паслухайце. Шчыры дзякуй вам за прысутнасць, за супольную малітву ў гэты прыгожы нядзельны дзень. Дзякуем за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем тым, хто на гэтым тыдні у касцёле прыбіраў. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Трывае вялікі пост і захвочваем прыкласці шчырыя намаганні, каб як найглыбей, як найпрыгажэй пражыць гэты каштоўны час. Расклад великапостных набажэнстваў увесь цяпер зачытваць не буду, в прынцыпе, усе ведаюць, але можна яго пабачыць на сайце парафіі, на дошцы аб'яваў, нават на дзвярах уваходных прыляпілі, можна пабачыць. Запрашаем да актыўнага удзелу. На гэтым тыдні адзначаем, пачну з таго, што сёння першая нядзеля месяца сакавіка, і запрашаем, хто можа, прыйсці пасля вячэрняй святой імшы на малітву праслаўлення. Будзе адарацыя найсвяцейшага сакраменту, будзем спяваць прыгожыя спевы для Бога. Таксама будзем трошку ў цішыні трываць. Падзякуем Богу за пражыты месяц і даручым наступны. У сераду 4 сакавіка, увага, адпустовая урачыстасць святога Казіміра. Гэта імяніны нашай парафіі. І 3 будзе святыя імшы ў гэты дзень у 6:45, у 8:00 і ў 18:00. Вячэрнюю святую імшу прыедзе да нас узначаліць пастыр дыяцэзіі мітрапаліт Юзаф Станіўскі. Таму вельмі захвочваем гэты дзень разам перажыць, знайсці час, каб падзякаваць Богу за нас саміх, за нашу парафію, за тое, што Бог нас разам сабраў у гэтым месцы і дазваляе разам ісці па шляхах веры. Таксама будзе невялічкі кірмаш, які рыхтуе францішканскі ордэн свецкіх, таксама захвочваем міма не праходзіць. З нагоды адпусту, а таксама як дар нашым парафіянам і асабліва парафіянкам, у суботу 7 сакавіка а 17:00, за гадзіну да вячэрняй святой імшы, адбудзецца канцэрт духоўнай музыкі і вершаў. Да нас завітае таленавітая моладзь з Баранавіч разам з сястрой Марыяй дамініканкай, а таксама выступіць нашае цудоўнае трыа скрыпак з маладзечна. Таму сардэчна запрашаем. У наступную нядзелю усе ахвяраванні, якія будуць збірацца, яны будуць прызначаны на патрэбы Карітас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. І яшчэ на наступным тыдні, я забыўся сказаць, 6 сакавіка, гэта першая пятніца месяца, гэта добрая магчымасць скарыстацца сакраменту пакуты і паяднання. Яна заўсёды ёсць, канешне, але таксама добрая нагода, першая пятніца месяца будзе і перад імшой спавядаць вячэрняй, і пасля яе будзе невялічкая катэхеза, і таксама адарацыя найсвяцейшага сакраменту, будзе некалькі братоў спавядаць, таму сапраўды можа варта на гэты дзень намэціць сабе споведь. Таму сардэчна запрашаем. Як ужо і мінулы раз аб'яўлялі мы пра магчымасць міласціны, якую можам зрабіць у гэтым вялікім посце. Ёсць гэтая скрыначка, якая пры выхадзе з касцёла, туды можна скласці прадукты харчавання альбо сродкі гігіены, якія наш парафіяльны Карітас, валанцёры нашы перададуць людзям патрабуючым і людзям, якія пражываюць у доме інтэрнаце. Таксама ёсць ініцыятыва для дзетак, пра яе там, пэўна, расказвалі сёстры на катэхезе, называецца «Скарбонка дабрыні», каб дзеці маглі са сваіх зберажэнняў падтрымаць дом, рэабілітацыйны цэнтр святога Лукі у вёсцы Ляскоўка пад Менскам, дзе знаходзяць дапамогу дзеці, якія змагаюцца з онкалогіяй і іншымі цяжкімі хваробамі. І таксама ёсць яшчэ адна магчымасць для міласціны, гэта скарбоначка на кветкі і на упрыгожванні на Пасху. Яна таксама ёсць пры выхадзе з касцёла.
Хлапцоў ад 15 гадоў і далей вышэй, якія задумваюцца над сваім жыццёвым пакліканнем, запрашаем правесці выходныя з 6 па 8 сакавіка, то бок наступныя, разам з капуцынамі у кляштары ў Докшыцах. Падрабязная інфармацыя у брата Сергея і на наших сацыяльных сетках. Жанатых не запрашаем. А ўсіх парафіянаў просім маліцца аб пакліканнях з нашай парафіі. І таксама захвочваем наведаць нашу парафіяльную краму. Там ёсць ужо зноў паявіўся капуцынскі бальзам, часопісы важна пачытаць, літаратура, Вялікі пост таксама якраз такі добрая пастанова штосьці духоўнае чытаць, паглыбляцца, таму таксама не праходзьце міма. Шчыры вам дзякуй за гэтую святую імшу, якой мы разам узялі ўдзел. Няхай Божае благаслаўленне вам спадарожнічае на вашых шляхах веры. Пан з вами. Божа наш Ойча, няхай Твоё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, зянне якой на яго абліччы дадзена было ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста Пана нашага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронен, князю войска небеснага, моцаю Божою скінь у пекла сатану і іншых злых духаў